Як з 21-го стагоддзя перанесціся ў 14-е? Як апынуцца ў сярэднявеччы без дапамогі машыны часу? Адказ на гэтае пытанне брастаўчанам прапанаваў клуб «Заходняя унія» і археалагічны музей Бярэсце. Падчас рэканструкцыі пад назвай «Ажыўшая гісторыя» арганізатары паспрабавалі ўзнавіць атмасферу жыцця нашых продкаў, стылізаваць побыт, тыповы для Еўропы 14-го стагоддзя. Мы все стараемся находить либо изобразительные источники какие-то в виде картинок, да, книги, музеи, археология. Вот. Ну и, соответственно, повторяем. Мы берем, соответственно, выкройки, переносим на ткань и шьем. Ну, используя желательно те ткани, которые использовались в XIV веке. Шерсть, лен, то есть 100% какие-то натуральные ткани. Один из принципов, которым реконструкторы руководствуются, когда выбирают себе костюм, это статус и соответствие региону. То есть, когда мы задумываемся о том, как мог выглядеть средневековый житель Польши, помимо всего прочего, еще можно использовать археологические находки посуды. И тогда комплект, которым в общем смысле вместе с посудой, вот он как раз и будет более региональный, нежели у кого-то еще. Мужчынам прапанавалі апрануцца ў даспехі пяхоты, барміцу, латную абарону ног і рук. Для жадаючых навучыцца ствараць саматканае палатно – майстар-клас па азах ткацтва. Бяспечныя імітатары зброі, мяккія мячы і шчыты для аматараў сучаснага мечавога боя. Новодары з палявой кухні – спакуса для самых дасканалых гурманаў. Побач пад паходным навесам адбываецца дэгустацыя свежапрыгатаваных страў, супа і хлеба. Тут жа прэзентуюць рэчы паўсядзённага побыту і сталовыя прыборы. Это средневековая супница. Такие супницы бытовали на территории всей Западной Европы в конце 14-го, начале 15 века. Археологи, которые изучали такую керамику, ну вот такие вот супницы, говорят о том, что туда помещается от 300 до 500 миллилитров, скажем так, супа или похлебки, потому что в средневековье супы чаще всего были не слишком жидкие, а такие каши-пюреобразные. К супнице у нас шла такая ложка изготовленная из олова пищевого. У нее такая тоже характерная форма для 15 века. Стылізаваны пад сярэднявечную эпоху лагер размясціўся акурат каля сцен Бярэсця, што вельмі зручна і пазнавальна. Можно подойти посмотреть на оригиналы. Вот у нас представлено, начиная от X века, заканчивая 17 веком. Ну, понятно, основная масса у нас предметов, находок 13-14 век. Вот, и поэтому представить, посмотреть уже быт, предметы, вооружение. Ну и, конечно, сейчас то, что реконструкторы уже непосредственно своими руками сделали. Галоўная мэта арганізатараў – прыцягнуць увагу да гісторыі старажытнага Бярэсця. Археалагічны музей робіць гэта і пры дапамозе новых экскурсій. Наш научный сотрудник Александр Корецкий, он проведет экскурсию, вот, расскажет, что было на этой территории ранее, где проводились те же раскопки, вот, покажет не просто, вот, когда мы рассказываем, а вот покажет на территории, вот непосредственно здесь, где это все происходило. Что это за валы, которые вы здесь видите, кавальер, что это такое, для чего предназначалось. И вот история, получается, фортификационных сооружений, начиная от строительства замка в Средневековье и заканчивая, получается, Брестской крепостью. На новую экскурсію брастаўчан запрашаюць ужо хутка, у дзень археолага, 15 жніўня. Раз у 2 гады Маларыцкі раён запрашае гасцей на традыцыйны фальклорны фестываль «Спадчына зямлі маларыцкай». Сёлета творчыя калектывы раёна сабраліся на агляд-конкурс ужо 9 раз. Кожнае свята асаблівае. Удзельнікі рыхтуюць і увасабляюць у жыццё той ці іншы абрад – попрады, купалі, дажынкі, вяселле, нараджэнне дзіцяці. Всегда данный жанр представлен очень широко и очень ярко. Тут присутствуют как бы во всех программах предметы крестьянского быта, народные костюмы, которые у нас очень распространены широко. Причем в каждом отдельном регионе свои особенности. Вышивки, качество данного костюма, головные уборы. Много очень предметов атрибутики крестьянского быта. У фольклорным конкурсе 14 калектываў Маларыцкага раёна. Кожны з іх на сцэне дэманструе традыцыі менавіта сваёй вёскі. Сёлета ўвазе гледачоў прадставілі зажынкі.
это очень уникальный такой обряд, который можно показать очень хорошо, развить его. Достаточно много там таких ритуальных действий, песен. Адзін з яркіх удзельнікаў фэсту, Дарапевічскі дом фальклору, прадстаўляе маларыцкі касцюм з унікальнай тэхналогіяй ткацтва кажушком. Адрадзіла яе народны майстар Беларусі Сцепаніда Сцепанюк. Сёння замест яе на фестывалі дачка Валянціна Гатоўчыц. Возрождено это качество кожушком, вот это именно эта особенность. Остальные качества были известны, потому что там всякие технологии, там 4 ниты, чи прощення, чи это, а кожушок это особенная технология, что она на 2 стороны. Вот видите, с этой стороны узор как бы сохраняется и с этой. Ну и мы стараемся сохранить ее для потомков. Вот уже более 5 лет мы изготавливаем новые костюмы, уже новодел, но по полностью технологии древней. Вот, у нас уже и хатиславяне одеты в эти костюмы, и вязковая табала, заслуженный наш коллектив детский, фольклорный, одет в эти костюмы. Поэтому вот это, наверное, наиболее яркая черта нашего маларыцкого фольклора – это костюм. Не абышоў бокам спадчыну зямлі маларыцкай і дзіцячы клуб аматараў фальклору «Вясковая табала». Ён існуе пры Хаціслаўскім сельскім доме культуры. Хлопцы і дзяўчаты калектыву дапаўнялі сваім асаблівым каларытам фестываль. У нас народные танцы отличаются от других. Это то, как у нас танцевали на родине, у нас в агрогородке Хатислав. У нас есть они со словами. Вот, например, как мы танцевали «Терниця» или «Страдания», ну, «Краковяк». А есть обычные побытовые танцы, называются. Хорошо выступаем. Часто нас хвалят и ставят в пример. Мы просто стараемся вести себя естественно и танцуем и поем от души. Мы гордимся тем, что мы придерживаемся местного диалекта. Мы работаем только на местном диалекте, изучаем как бы обычаи, обряды Маларыцкого района. Особенно Хатислава нас очень много тоже. Ну, конечно, носьбиты уходят. Мы, конечно, спешим как бы то записать, чтобы это не ушло в небытие, но мы стараемся как бы это все возобновлять, поддерживать, изучать и очень этим гордимся. Абрад зажынкі не адзінае, чым здзіўлялі майстры маларыцкага раёна. Многія падрыхтавалі стравы традыцыйнай нацыянальнай кухні. Таксама радавалі вока выставы з вырабамі ручной працы. Кожны раз фальклорнае свята спадчына зямлі маларыцкай здзіўляе шырынёй ахопу. Ніхто з яго ўдзельнікаў не сумняваецца. Праз 2 гады праграма будзе не менш захапляючай. Саламяныя цацкі, сувеніры, упрыгожванні, павукі. На стале, на шафе, на паліцах, столі і сценах. Утульнае, цёплае і сонечнае памяшканне. Нібыта дом. Усё гэта – узорная студыя «Цудадзейная саломка» у дзіцяча-юнацкім спартыўна-эстэтычным цэнтры «Бярозы». Не дзіва, што дзеці ідуць у гэты храм беларускага золата з задавальненнем. Я хожу сюда приблизительно 4 года. Меня сюда записала мама, и сначала я не очень хотела сюда ходить, но потом мне очень понравилось работать с соломой, и я начала ходить сюда постоянно. У меня получались красивые работы, и мне хотелось как-то сделать их очень много, чтобы мои родители гордились мной. Кіраўнік студыі, педагог па адукацыі Наталя Ярмоцык работы ў школе не знайшла. Уладкавацца тут дапамагло ўменне плесці саломкі. Якраз тады, у 1995 годзе, на месцы былой казармы адкрыўся дзіцяча-юнацкі спартыўна-эстэтычны цэнтр. Там Наталя Леонидовна і стала праводзіць гурток па саломапляценні. А праз 5 гадоў Міністэрства культуры прысвоіла яму званне узорнай студыі. Сёння развіццё самадзейнай творчасці – адно з прыярытэтных напрамкаў дзяржаўнай палітыкі Беларусі. Прысваенне і пацвярджэнне звання узорны – вышэйшая адзнака таленту і вялікай творчай працы педагога з вучнямі. Гэта маё, гэта частка мяне. Потому что я тут выросла, я стала тут майстром, потому что я пришла так само, мела, мабыць, не вельмі такія дасканальныя веды па саломапляценні. І з цягам часу дзеці стымулявалі мяне, таму што ім трэба ўвесь час даваць нешта новае, цікавае.
І гэта падштурхоўвае да таго, каб самой развівацца. Кожныя 3 гады педагог перапісвае праграму заняткаў, і цяпер яна амаль дасканалая. Яе змест напоўніла усім, чым хацела. Першы год дзеці знаёмяцца з азамі саломапляцення, а ўжо на другі свае веды прымяняюць на практыцы. Я эти все фигурки или дарю кому-то, или украшаю свою комнату и дом. Потому что где-то вот я заканчиваю их как раз-то делать, и у кого-то из моей семьи день рождения, и как-то, я не хочу их оставлять без подарка, из-за этого я, дарю им поделки всякие. Я их не дарю, не украшаю свою комнату, просто храню, чтобы потом кому-нибудь показать, когда я вырасту, поженюсь и детям покажу своим. Мілана ўжо скончыла працу над лялькай-абярэгам і нават паўдзельнічала з ёй у конкурсе. Віка і Маргарыта захоплены птушкамі. Андрэй дарабляе баранчыка. Сначала я брал 6 соломин и собирал их в пучок. Потом завязывал их посерединке и сгибал. После этого я подвязывал сверху, что получилась мордочка. Надо сделать еще одну ногу и оплести туловище. Наталья Ярмоцык падрыхтавала 5000 выпускнікоў. Многія былыя вучні, стаўшы бацькамі, сёння прыводзяць да майстра ўжо сваіх дзяцей. Некаторыя вяртаюцца ў цэнтр на працу. Сакрэт такога поспеху просты. Калі справай гарыць педагог, то энтузіязм перадаецца і вучням. Ад аднастайнай працы дзеці не паспяваюць засумаваць. Кожныя 15 хвілін Наталья Леонидовна змяняе віды дзейнасці, бо інакш цікавасць проста згасне. Спачатку у нас практычная дзейнасць, падрыхтавалі салому, пасля адпачылі. Мы можам там папіць кавы, напрыклад, пайсці на мерапрыемства, затым зноў звяртаемся. Я, бывае, даю ім заданне пайсці прагуляцца, паглядзець нешта, паглядзіце, ты робіш сёння кветкі, паглядзі-ка, якія там пялёсткі, у сапраўднай кветкі. Затым говорю, а якое мы пляценне зараз выкарысталі з табой, каб зрабіць такі самы гэты лісточак ці пялёстачку. Наталья Ярмоцык валодае як прыёмамі традыцыйнага пляцення, так і новымі тэхналогіямі. Навучылася афарбоўваць салому, плесці ўпрыгожванні ў швейцарскай тэхніцы, далей у планах паспрабаваць саламяныя карункі. У сутках столькі часу, каб не асвоіць усё. Таму што я люблю рабіць капялюшы. Зараз мне вельмі падабаецца рабіць жаночыя капялюшы. Я стварыла новую калекцыю, я асвоіла пшанічную салому, таму што раней ўсё мы рабілі жытняе, яна больш доўгая і практычна з ёй добра працаваць. Час падкажа што-небудзь яшчэ, таму што я езджу багата, я дзе бываю. Я бывала у Францыі, у Польшы вельмі часта бываю, і на Ўкраіне, і па Беларусі усе мерапрыемствы рэспубліканскага маштабу я там бываю і знаёмлюся з майстрамі. І у кагосьці штосьці недзе і падвучыся. Але галоўнай справай застаецца спіральнае пляценне. Яно вядома амаль усім земляробчым народам Еўропы яшчэ з эпохі неаліту. Менавіта за яго адраджэнне Наталья Ярмоцык і атрымала статус народнага майстра. Усяго ж у Брэсцкай вобласці 19 умельцаў носяць такое ганаровае званне. Аднак носьбітаў тэхналогій спіральнага саломапляцення ў рэгіёне больш няма. Сваю калекцыю аўтэнтычных вырабаў Наталья збірала ў роднай вёсцы Людвінова. Вельмі шкада, што людзі, дзеці многа папалілі, выкідаюць. Яны не разумелі, якая каштоўнасць гэтага посуду. І яны бываюць у такім стане не вельмі добрым. Напрыклад, як тут, мне яшчэ стаіць задача адрамантаваць. Я рамантую, я іх адмываю, я іх высушваю добра і захоўваю у сябе дома. Мука і зерня ў кашах з таннага, а галоўнае даўгавечнага матэрыялу не псавалася. Салома давала дыхаць прадуктам, прапускала паветра і засцерагала змесціва ад вільгаці. Не маглі трапіць унутр і мышы, бо жытнюю салому не елі. Практычнае выкарыстанне мелі і вечкі пасудзіны, імі адмяралі кілаграм мукі. Гарніс жа умяшчаў 3 кіло.
Мяне заўсёды захоплівала вось гэтая вот такая пластыка. Паглядзіце, это такі, ну, здаецца, просты выраб, а што тычыцца формы, вот яна бездаганная. Это, можна сказаць, ну, твор, ну, такі эстэтычны. Можна глядзець на гэтыя вырабы доўга і доўга. Вельмі прыемна вось так трымаць. І самая форма, вось яе хочацца абдымаць, таму што яна такая вот абцякае і вельмі, ну, вельмі прыемна. Новую ж калекцыю складаюць фруктоўніцы, хлебніцы, талеркі, вазы, куфэркі, кашолкі. Экалагічныя і арыгінальныя, яны спатрэбяцца любой гаспадыні. Наталя прыгадвае, як аднойчы на славянскім базары жанчына папрасіла патрымаць саламяны посуд у руках. Сплецены па спіралі коле. Ён нясе добрую энергетыку і цяпло сонечнага матэрыялу. Таму майстар цвёрда ведае, што займаецца гэтай справай не дарма, бо яна патрэбна людзям. Канешне, у адаптаваным да сучасных патрэбаў выглядзе. На гэта і зроблены разлік. Калі посуд будзе выкарыстоўвацца, захаваецца і сама спіральная тэхніка. Я гатова навучыць любога, хто зацікавіцца, калі ласка. Хацела бы, канешне, перадаць гэта мужчынам. Чаму? Таму што гэта вельмі такая цяжкая праца. Тое, што праца гэта, мякка кажучы, не жаночая, стала зразумела яшчэ падчас падрыхтоўкі матэрыялаў. Ачышчаную ад кары галінку прапускае праз спецыяльны струг. Так, з тоўстай і грубай лазіны атрымліваецца эластычная нітка. Далей на чарзе станчэнне з саломы. І тут майстар знайшла прыладу для палягчэння працэсу. Жанчына не перамінае матэрыял рукамі, як спрадвеку рабілі мужчыны, а прапускае пучкі саломы праз прас ад старой пральнай машыны. Наталя, вось вы падрыхтавалі ўжо саломку, лазовую нітку, і што з гэтым рабіць далей, як з гэтых матэрыялаў атрымліваюцца вось такія вырабы? Пачынаецца знізу і па спіралі віток за вітком расшыраецца. І даходзім до вось гэта донца, затым трэба яго вось так вот опусціць уніз. Гэта таксама ўсё ідзе па спіралі. Я беру вось гэтую саломку, якую я перамяла і падрыхтавала, і вось сюды уставляю. Яна мне, гэтая трубачка, паказвае, якой жа таўшчыні трэба. Калі недастаткова, яшчэ падкладваеце. Так, калі недастаткова, я яшчэ сюды дабаўляю і вось так. Лазовая нітка усталёўваецца ў стальную іголку. Яе свабодны канец па спіралі абвівае саламяны жгут. Вось так па спіралі, вось закручваю. Затым трэба мне перагнуць. І далей я беру вось гэту іголку і вось гэтыя, што я накруціла лазовую эту нітку, вось так вось зашываць. Вось, пабачце, я беру і уставляю вось так, чапляю за лазовую нітку. Яно прашываецца адно ў адно. Яшчэ вось гэтыя карабы называюцца шыяныя. Мабыць, ад таго, што іх шыюць, я, бачыце, я натуральным образам шыю. Увесь час трэба сачыць за таўшчынёй скрутка, і калі ён станчаецца, падкладаць салому. У далейшым саламяны жгут проста нарошчваюць, укладаюць яго па спіралі і паслядоўна перацягваюць віткі. Назіраць за гэтым вельмі лёгка і проста. Давайце я паспрабую, як гэта робіцца. Ну, калі ласка, значыць, правіла вы трымаеце, крыху падкручваеце і вось тут вось прашываеце. Мой настаўнік не падманваў, што без моцы ў руках аніяк. Гэта толькі збоку працэс нагадвае прашыўку тканіны. Насамрэч, каб прапусціць іголку праз тугі жгут, трэба напружыцца. Яшчэ ж больш намаганняў спатрэбіцца, каб спіральнае пляценне захаваць і зрабіць запатрабаваным. Таму Наталя Ярмоцык з задавальненнем запрашае на майстар-класы. Бо чым больш людзей валодае ім, тым больш шансаў на жыццё старадаўняй тэхнікі.